Тады падобнае будзе валадарства нябеснае да 10 дзяўчын, якія, узяўшы лампады свае, выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх было неразумных, а 5 разумных. Дык неразумныя, узяўшы лампады свае, не ўзялі з сабою алею. Разумныя ж узялі алею ў посуд разам з лампадамі сваімі. А паколькі жаніх замарудзіў, задрамалі ўсе і паснулі. А поўначы ўзняўся крык: «Вось жаніх, выходзьце яму насустрач!» Тады падняліся ўсе тыя дзяўчаты і падрыхтавалі свае лампады. Неразумныя ж сказалі разумным: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя лампады гаснуць». Адказалі разумныя, кажучы: «Каб раптам не было недахопу і нам, і вам, лепш ідзіце да прадаўцоў ды купіце сабе». Калі яны пайшлі купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, што былі прыгатаваны, увайшлі з ім на вяселле, і дзверы зачыніліся. Нарэшце прыйшлі і астатнія дзяўчаты, кажучы: «Господі, Господі, адчыні нам!» А ён, адказваючы, гаворыць: «Сапраўды кажу вам, я не ведаю вас. Дык чувайце, бо не ведаеце ані дня, ані гадзіны, калі прыйдзе Сын чалавечы». Падобным чынам чалавек, адыходзячы ў далёкі край, склікаў сваіх слуг і даручыў ім сваю маёмасць. І аднаму даў 5 талентаў, а другому 2, а іншаму 1, кожнаму паводле яго здольнасці, і выправіўся. Той, які атрымаў 5 талентаў, пайшоў і, скарыстаўшыся з іх, зарабіў яшчэ 5. Падобны і той, хто атрымаў 2, зарабіў яшчэ 2. А той, хто атрымаў 1, пайшоў і закапаў яго ў зямлю ды схаваў грошы гаспадара свайго. Потым па доўгім часе прыходзіць гаспадар слуг тых і выстаўляе рахунак ім. І прыйшоўшы, той, які атрымаў 5 талентаў, прынёс яшчэ 5 талентаў, кажучы: «Гаспадару, ты даў мне 5 талентаў, вось я зарабіў дадаткова яшчэ 5 талентаў». Гаворыць яму гаспадар яго: «Добра, слуга добры і верны. У малым быў ты верны, дам табе ўладу над многім. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Прыйшоў таксама і той, які атрымаў 2 таленты, і гаворыць: «Гаспадару, ты даручыў мне 2 таленты, вось я зарабіў яшчэ 2». Гаворыць яму гаспадар яго: «Добра, слуга добры і верны, ты быў у малым верны, дам табе ўладу над многім. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». А той, што атрымаў 1 талент, прыходзячы, гаворыць: «Гаспадару, я ведаю цябе як чалавека жорсткага, ты жнеш, дзе не пасеяў, а збіраеш, дзе не рассыпаў. Дык, баючыся, пайшоў я і закапаў твой талент у зямлю. Вось бяры, што тваё». У адказ гаспадар яго сказаў: «Слуга благі і неруплівы, ты ведаў, што я жну, дзе не пасеяў, і збіраю, дзе не рассыпаў. Дык належала б табе мае грошы даць мяняльшчыкам, а я, прыйшоўшы, атрымаў бы, што маё з прыбыткам. Таму вазьміце ад яго талент і дайце таму, хто мае 10 талентаў. Бо кожнаму, хто мае, будзе дададзена, і ён будзе багаты, а ў таго, хто не мае, адбяруць і тое, што ён мае. А слугу нягоднага кіньце ў цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Калі ж прыйдзе Сын чалавечы ў славе сваёй, і ўсе анёлы разам з ім, тады ён сядзе на пасадзе славы сваёй. І збяруцца перад ім усе народы, і ён аддзеліць адных ад другіх, як пастух аддзяляе авечак ад казлоў. І ён паставіць авечак праваруч сябе, а казлоў леваруч. Тады скажа валадар тым, што будуць праваруч яго:
Прыходзьце, дабраслаўлёныя айца майго, атрымайце валадарства, прыгатаванае для вас ад заснавання свету. Бо быў я галодны, і вы накармілі мяне. Быў сасмяглы, і вы далі мне піць. Быў госцем, і вы прынялі мяне. Быў голы, і вы апранулі мяне. Быў хворы, і вы адведалі мяне. Быў у вязніцы, і вы прыйшлі да мяне. Тады адкажуць яму справядлівыя, кажучы: Господзе, калі ж мы бачылі Цябе галодным і накармілі Цябе, або сасмяглым і далі Табе піць? Калі ж мы бачылі госцем Цябе і прынялі, або голым і апранулі? Калі ж мы бачылі хворым Цябе, або ў вязніцы і прыйшлі да Цябе? І адказваючы, валадар скажа ім: Сапраўды кажу вам, што зрабілі вы аднаму з гэтых братоў маіх найменшых, тое мне зрабілі. Тады скажа ён і тым, хто леваруч яго будуць: Ідзіце ад мяне, праклятыя, у агонь вечны, які прыгатаваны для д'ябла і анёлаў яго. Бо быў я галодны, і вы не далі мне есці. Быў я сасмяглы, і вы не далі мне піць. Быў я госцем, і вы не прынялі мяне. Быў голы, і вы не апранулі мяне. Быў хворым і ў вязніцы, і вы не адведалі мяне. Тады адкажуць яны яму, кажучы: Господзе, калі мы бачылі Цябе галодным, або сасмяглым, або госцем, або голым, або хворым, або ў вязніцы і не паслужылі Табе? Тады ён адкажа ім, кажучы: Сапраўды кажу вам, чаго вы не зрабілі аднаму з тых найменшых, таго і мне не зрабілі. І пойдуць яны на вечную муку, а справядлівыя ў жыццё вечнае.